Азербайджан выкарыстоўваў беларускую зброю супраць армянскага боку падчас ваенных дзеянняў у Нагорным Карабаху ў 2020 годзе. Журналисты и расследовальники выдания «Бюро» раскрыли новые подробязности, як белорусское предприемство вытворцы зброи «Тетраэдр» брало удел у модернизации советских зенитно-ракетных комплексов для Азербайджану. Паводле выдання бюро выцек інфармацыі пра ліставанне недзяржаўнай кампаніі «Тетраэдр», апублікаваных актывістамі, паказаў як мінімум 16 кантрактаў з Баку. З 2006 да 2020 года гаворка ішла пра мадэрнізацыю савецкіх зенітна-ракетных комплексаў С-125 да больш новай версіі. Гэтыя комплексы асабліва эфектыўныя супраць нізкалётных цэляў, уключаючы баявыя дроны. Цікава, што супраца вялася праз афшорную кампанію з брытанскіх Віргінскіх астравоў, звязаную з грамадзянамі Азербайджану. У расследаванні гаворыцца, што ўжо падчас баёў у Карабаху ў 2020 годзе мадэрнізаваныя беларусамі комплексы збілі 11 беспілотнікаў. Азербайджанскі бок тады заяўляў пра знішчэнне 22. Беларусь і Арменія фармальна саюзнікі з АДКБ, у той час як Азербайджан у гэты блок не ўваходзіць. Тым не менш, Менск не хавае шчыльнай вайсковай супрацы з Баку. Олесь Ярашевич, журналіст-расследавальнік проекту «Бюро Меда» з намі на відэасувязі. Олесь, вітаем. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечер. Ну, уласна, раней журналісты, у тым ліку уплывовага выдання «Палітыкаў», распавядалі пра такія факты. Армянскі прэм'ер Нікол Пашыньян пра гэта казаў неаднаразова, звяртаючыся у тым ліку на адрес Александра Лукашэнкі, пра тое, што не збіраецца з ім падтрымліваць нейкія кантакты беспасярэдня ў самім Мінску, так? Лукашенка і Аліеў не хаваюць гэтай супрацы. То што новага ў гэтым вашым расследаванні? То бок, на што пралівае яно свет у першую чаргу, калі мы гаворым пра дакументы, якія вы атрымалі? Ну, в першую чаргу, упершыню мы расказваем пра тое, што беларуская зброя была выкарыстана ў вайне ў Нагорным Карабаху. Раней паведамлялася толькі, як вы казалі, пра пастаўкі зброі Беларусі ў Азербайджан. А зараз у нас ёсць дакументы, якія сцвярджаюць тое, што гэтая зброя, гэтыя зенітна-ракетныя комплексы, якія мадэрнізавала беларускае прадпрыемства «Тетраэдр», было выкарыстанае падчас вайны. Гэтымі зенітна-ракетнымі комплексамі збівалі армянскія дроны. Другое, гэта, уласна, сам механізм, як адбываліся гэтыя пастаўкі, тое, што яны ішлі не наўпрост, напрыклад, там, з нейкага дзяржаўнага прадпрыемства беларускага для Міністэрства абароны Азербайджана. Ці Міністэрства абароны Беларусі, так? Праз эту прыватную кампанію. Так. Яны ішлі не наўпрост, як бы там з адной юрасобы да іншай юрасобы, яны ішлі праз афшорнага пасярэдніка. Прычым гэты пасярэднік быў зарэгістраваны на брытанскіх Віргінскіх выспах. Гэта самая такая сакрэтная юрысдыкцыя ў свеце. Чаму? Навошта трапілася? Тому што выбачайце, што перабіваю так вас. Так, афшорная кампанія на брытанскіх. Так, тому што гэта такая юрысдыкцыя, якая дазваляе схаваць атрымальніка зброі, да? То бок, калі мы ажыццяўляем аперацыі праз афшорнага пасярэдніка, мы як бы не ведаем, хто канчатковы спажывец гэтай прадукцыі. Да? Можна захаваць сляды раз. Па-другое, можна захаваць як бы уладальнікаў гэтай кампаніі. Мы даведаліся, дзякуючы і іншай уцежцы, што за гэтай кампаніяй стаяць такія ўплывовыя азербайджанскія бізнесоўцы, якія блізкія да Міністэрства абароны Азербайджана. І, магчыма, як бы эксперты нам выказваюць такое меркаванне яшчэ, што магчыма, былі нейкія адкаты, да, альбо камісійныя падчас гэтых аперацый, падчас гэтых паставак. Олесю, вы пішаце ў артыкуле, што вы знайшлі як мінімум, выявілі 16 кантрактаў, так, якія «Тетраэдр» заключыў з азербайджанскімі партнёрамі ў прамежку 2006-2020.
А калі казаць ужо пасляваенны перыяд, пасля канфлікту ў Карабахе, так, ну, актыўнай вайсковай фазы, прынамсі, там, ці нешта вядома пра супрацоўніцтва паміж уладамі Беларусі і Азербайджана менавіта па пытанням зброі? Гэта першае пытанне, і другое адразу табе у нагрузку. Ці тэарэтычна Беларусь можа прадаваць зброю і таму боку, так, у дадзеным выпадку? Бо якая нам розніца Беларусі, каму мы зброю па вялікаму рахунку прадаем? Ну, на жаль, як бы звестак пра нейкія там цяперашнія кантракты паміж беларускімі прадпрыемствамі і міністэрствам абароны Азербайджана няма. Мы ведаем толькі пра такія наўпроставыя кантакты на ўзроўні чыноўнікаў, у тым ліку высокіх, паміж Лукашэнкам і Аліевым, і яны заўсёды, як бы, калі сустракаюцца, абмяркоўваюць у тым ліку вайсковае супрацоўніцтва, то я думаю, яно як бы ідзе. У тым ліку вот это зенітна-ракетныя комплексы альбо іншая тэхніка, якая была пастаўлена з Беларусі ў Азербайджан, там і раней танкі ішлі, самалёты ішлі, паланэзы ішлі, іх жа трэба абслугоўваць, таму я думаю, што беларускія спецыялісты і ездзяць туды абслугоўваць гэтую тэхніку альбо рамантуюць яе. Мы прынамсі гэта бачым па зенітна-ракетных комплексах С-125, што спачатку іх мадэрнізавалі, а потым спецыялісты ездзілі іх там рамантавалі, удасканалівалі, тэхнічна абслугоўвалі іх і так далей. Другое пытанне было у нас пра... Што ў гэтым кепскага, што мы Азербайджану прадавалі, так, гэтую зброю? Ну, Беларусь вядомы экспарцёр зброі і мадэрнізатар, скажем так. Мы можам, як бы, в прынцыпе, ўсім прадаваць. Сітуацыя выглядае ў нас наступным чынам. Увогуле, калі здарыўся гэты канфлікт у Нагорным Карабахе, то спачатку АБСЕ, а потым ААН, яны ўвялі такое негалоснае эмбарга на пастаўкі зброі з любой краіны ў гэтую гарачую кропку. То бок на ўзроўні ўсяго свету не рэкамендуецца пастаўляць зброю там ні Арменіі, ні Азербайджану і гэтак далей. Тым не менш, Беларусь гэта робіць. Самае цікавае, што яна пастаўляе зброю альбо там тэхналогіі свае не свайму саюзніку, якім з'яўляецца для Беларусі Арменія, бо яны ўваходзяць у адзін вайсковы блок АДКБ, а наадварот пастаўляе Азербайджану, які не ўваходзіць у гэты вайсковы блок АДКБ, то бок фактычна яна пастаўляе зброю праціўніку свайго саюзніка. Таму вот этой вот паставкі яны заўсёды выклікалі такое напружанне у адносінах паміж Мінскам і Ерэванам. Пашынян увогуле казаў, што ён там, што яны непрымальныя і што ён ніколі ўвогуле не прыедзе ў Беларусь, пакуль Беларусю кіруе Александр Лукашенко, і ўвогуле ён прыгразіў, што у такім выпадку Арменія ўвогуле замарозіць альбо выйдзе з АДКБ. Вот у чым як бы тут такая сітуацыя, што такое крывадушніцтва, да, з боку беларускіх уладаў, што нам не важна як бы, да, каму пастаўляць гэтую зброю, галоўнае як бы зарабіць грошы. Ну так, Алесь, бо цяпер жа таксама напружаныя адносіны з Азербайджанам у іншага беларускага асноўнага стратэгічнага саюзніка Расіі, так, і мы ведаем, асабліва сёння, калі стала вядома, так, спадарства, хто пагугліце пра тое, што там, якую шкоду, так, ці што зрабілі нібыта праваахоўнікі ў Екатеринбургу, гэтым прадстаўнікам дыяспары, бізнес Азербайджана ў гэтым горадзе, што там выразалі, так, гэта ўсё ўжо ёсць у інтэрнэце, а цяпер, нягледзячы на гэта, Беларусь як бы працягвае кантакты. Можа, і таму Беларусь і Азербайджан так трошкі ў цені трымаюць свае кантакты, каб і старэйшы брат таксама на гэта не звярнуў увагу. Так, я думаю, у тым ліку, што вот калі ладзіць гэтыя пастаўкі праз офшорныя кампаніі, то будзе цяжка як бы даведацца, хто там атрымальнік зброі і так далей. То бок это магчымасць такая схаваць гэтыя пастаўкі, мне здаецца, ад розных людзей, там, ад рэгулятараў і так далей. Так, не толькі ад медыяў, так. Алесь, дзякуй вялікі за гэтае расследаванне, канешне ж, за вашу працу, і за гэтую размову. Я нагадаю, што Алесь Яшевіч, журналіст, расследавальнік праекту Бюро Медыа, быў з намі на відэасувязі.